Віцебшчына наладжвае эканамічныя адносіны з Малдовай. У абласным цэнтры знаходзіцца надзвычайны і паўнамоцны пасол Рэспублікі Малдова ў Рэспубліцы Беларусі Віктар Сарачан. Віцебскі зоопарк б'е трывогу. Амаль кожны тыдзень людзі папаўняюць яго экспанатамі дзікіх жывёл, забіраючых з дзікай прыроды. Між тым за гэта пагражае адміністрацыйная адказнасць. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Наталья Байнарович. Вітаю вас. У Верхнядзінскім раёне завяршылі ўборку траў першага ўкосу. Менш за 2% плошчаў засталося скасіць гаспадаркам Аршанскага раёна. На фінішную прамую выйшлі аграрыі Полацкага і Пастаўскага рэгіёну, дзе работы вядуцца на апошняй пятай частцы плошчы. Усяго ж па вобласці скошаны 185 тысяч гектараў, што складае больш за 70% ад плана. Нарыхтавана 7 цэнтнераў кармавых адзінак на ўмоўную галаву жывёлы. Для параўнання летась на гэтую дату было 10. У цэлым жа страў першага ўкосу планавалася назапасіць не менш за 15 цэнтнераў кармавых адзінак. Сёлета нарыхтоўваць кармы ў вобласці пачалі на тыдзень пазней звычайнага. Ды ўраджайнасць траў значна ніжэйшая за мінулагоднюю. Таму недастаючыя кармы аграрыі будуць дабіраць травамі другога ўкосу і кукурузы. Для актывізацыі работ на палетках у вобласці створаны 41 механізаваны атрад, які будзе аказваць дапамогу слабым гаспадаркам. Дарэчы, ва Ўшацкім, Шумілінскім і Расонскім раёнах убралі толькі палову плошчаў траў першага ўкосу. Малдова зацікаўлена ў развіцці ўзаемавыгадных партнёрскіх адносін з Беларусю, наладжванні цесных эканамічных сувязяў з рэгіёнамі. Пра гэта заявіў надзвычайны і паўнамоцны пасол Рэспублікі Малдова ў Рэспубліцы Беларусь Віктар Сарачан падчас візіту ў Віцебскую вобласць. Літаральна месяц таму ён прыступіў да сваёй дыпламатычнай місіі, мае намер бліжэй пазнаёміцца з эканамічным патэнцыялам прыдзвінскага рэгіёну. Аб'ём тавараабароту з Рэспублікай Малдова ў сярэднім за год складае 10 мільёнаў долараў. Сёлета ён вырас і толькі за першы квартал склаў 4 мільёны. І гэтыя паказчыкі могуць быць значна большымі, упэўнены пасол Молдовы. Я думаю, что нужно находить какие-то новые точки соприкосновения. Надо искать какие-то новые схемы работы. Я все же предлагаю подумать над тем, что мы могли предложить друг другу какие-то кооперационные связи, создание совместных производств. Мы готовы сделать все для того, чтобы вы могли приближаться как можно ближе и чтобы были какие-то взаимовыгодные партнерские отношения в части торговли, кооперации, как удастся вам найти какую связь между собой. Потому что для нас это очень важно. Чем больше будете вы работать между собой, тем будет успешнее экономики обеих стран. Сустрэча з паслом праходзіла ў фармаце дыялогу. Прадстаўнікі аблвыканкама, прадпрыемстваў, СЭС Віцебска і грамадскіх аб'яднанняў мелі магчымасць абмеркаваць надзённыя праблемы і перспектывы развіцця супрацоўніцтва. Дарэчы, сёлета спаўняецца 25 год з моманту ўстанаўлення дыпламатычных адносін паміж Беларусю і Малдовай. Другое жыццё забытым пабудовам. З адкрытага аўкцыёну па продажы аб'ектаў дзяржаўнай уласнасці будынак бібліятэкі клуба, размешчаны ў вёсцы Яроміна, Варонаўскага сельсавета Віцебскага раёна, набыло адно з прыватных прадпрыемстваў. Аб'ект выстаўляўся на таргі 17 разоў, калі пачатковы кошт быў зніжаны да адной базавай велічыні, з'явіліся два прэтэндэнты на пакупку. У выніку бібліятэка прададзена з павышаным першапачатковай цаны больш чым у 5 разоў, за 127 рублёў. Новы гаспадар плануе выкарыстоўваць будынак як вытворчае памяшканне. Невыкарыстоўваемы гараж у тым жа Варонаўскім сельсавеце прададзены без аўкцыёну. Адзіны прэтэндэнт набыў памяшканне для развіцця прыватнага бізнесу, звязанага з аўтасервісам. Хотели бы подяковать органам дзяржаўнай улады за тое, што яны прадастаўляюць такую магчымасць за невялікі кошт, сімвалічны кошт, можна нават так сказаць, як мне сёння пашанціла, набыць такія будынкі. Наша фірма плануе там размясціць невялікую вытворчасць вырабаў з металу. Дзякуючы таму, што гэты будынак знаходзіцца не ў самім горадзе Віцебску, ягоны кошт невялікі, але ён не так далёка знаходзіцца ад Віцебска і прама на трасе. Добраться туда вельми просто. Всего с начала года было продано 33 объекта общей площадью более 25 тысяч квадратных метров на сумму более 285 тысяч рублей. Наибольшей привлекательностью пользуются объекты с установлением начальной цены продажи в размере одной базовой величины. В этом году было продано 19 таких объектов из 33. Ну и основные условия – это осуществление предпринимательской деятельности на этих объектах. Это для юридических лиц и индивидуальных предпринимателей. И для граждан – это переоборудование под жилье, либо ведение личного подсобного хозяйства. На аукцыёны ў ліпені і жніўні выстаўлены больш за 60 аб'ектаў, якія могуць набыць фізічныя і юрыдычныя асобы. Падрабязная інфармацыя размешчана на сайце фонду «Віцебская аблмаёмасць».
Вышиванка на счастье и здоровье. Подарунки з нацыянальнай сімволікай для Віцебскага гарадскога клінічнага радзільнага дома нумар 2 уручалі маладым бацькам. Акцыя «Падары немаўляці вышыванку» уладзіцца ў рамках рэспубліканскага праекта «Беларусь. Крыніца натхнення». Ініцыятарам выступіла грамадскае аб'яднанне БРСМ. Маленькага Женю актывісты Саюза моладзі сустрэлі песнямі, вершамі і сувенірамі з нацыянальным арнаментам, якія вырабілі сваімі рукамі. Прыхільнікі новай традыцыі ўпэўненыя, тых, хто носіць вышыванку, чакае счастливый лёс. Мы хотим подарить им новорожденную вышиванку, который бы почувствовал себя прям сразу с рождения уже настоящим белорусом, начинал проникаться всей вот этой вот идеей, и эта вышиванка была по нему в дальнейшем как оберег. Акция же проходит уже не первый год в Республике Беларусь, в нашей области, соответственно. Конечно же, молодые родители, они вас просто в восторге от всех вот этих вот акций, потому что это очень приятно и радушно им получить такой подарок, который им отражает национальную культуру и самобыт Республики Беларусь. И мы хотим, чтобы наш малыш, у него воспитание было самое лучшее. Конечно же, это прежде всего любовь к родине, любовь к своей семье. Что такое патриотизм? Патриотизм – это любовь к своей семье. Патриотизм – это когда ты улыбаешься своей маме, когда ты радуешь своих родителей, дедушку, бабушку. И все начинается с патриотизма, и вышиванка – это один из главных элементов. Вышыванка здаўна лічылася абярэгам. У кожнага элемента ўласны сэнс. Беларускі геаметрычны арнамент адзін з самых старажытных. Сёння гэта сімвал нацыі. Дзякуючы ініцыятыве Саюза моладзі ён будзе берагчы маленькіх беларусаў з самых першых дзён. Больш за палову экспазіцыі Віцебскага заапарка складаюць жывёлы і птушкі, якіх прыносяць з дзікай прыроды людзі. Як правіла, чуллівыя грамадзяне, знайшоўшы насельніка лесу, лічаць, што ён мае патрэбу ў дапамозе. Аднак у большасці выпадкаў гэта памылка. Звераняты альбо птушаняты хутчэй за ўсё засталіся без нагляду часова, і падставы іх забіраць зусім няма. Ці робяць дабро такія добрыя людзі, разбіраўся Віктор Праліч. Гэта аднагадовая вавёрка ў заапарку знаходзіцца каля 3 месяцаў. Прывезлі сюды людзі, якім жывая цацка надакучыла. Жывёла была хворая, у вавёркі і зараз не хапае на лапах пальцаў, заднія канечнасці паралізаваныя, а на днях ёй прыйшлося абразаць зубы з-за дрэннага прыкусу. Нам ее принесли полуживую, со сбитой мордой, с огромными отросшими зубами. Вот. И каким образом она потеряла эти пальцы на передних конечностях, непонятно. Научить ее ходить очень тяжело было. Потому что клетка, в которой нам ее принесли, я так подозреваю, что и содержалась она в этой клетке сантиметров 30 на 20 по размеру. Вот. Навыков в разгрызании твердой пищи у нее вообще не было. Рыжая цяпер назаўсёды застанецца ў заапарку, як і гэтыя дзве ласіхі. Іх таксама падабралі людзі, аднак дапамога ім не была патрэбная, як і гэта ліса, знойдзеная маленькай. Зараз замест лясных прастораў яна вымушана намотваць кругі па клетцы. Первая реакция – это головная боль. Вот, головная боль, а потом начинаешь думать о том, каким образом сохранить ей жизнь, ему жизнь, этому животному. Вот. Ну а потом уже, по мере того, когда животное приходит в чувство, приходится подыскивать место, когда выращиваешь, уже выкармливаешь это животное, оно привязывается к людям. Вот. Начинаешь потихоньку приучать к посторонним людям, которые начинают приходить в зоопарк. Падобныя сітуацыі той рэдкі выпадак, калі добрая справа караецца законам. Ён прадугледжвае адміністрацыйную адказнасць. Калі чалавек забірае дзікага звера з лесу, гэта прыраўніваецца да незаконнага палявання, не кажучы ўжо пра чырвонакніжнікаў. Аднак у любым выпадку з чорным гумарам жартуюць спецыялісты, закона Дарвіна яшчэ ніхто не адмяняў. При обнаружении какого-либо животного на территории или лесного фонда, или в поле, значит, человек должен необходимо ему обратиться или в нашу районную инспекцию, или в МЧС, либо лесопользователю, например, лесохозяйственный, который ведут лесохозяйственную деятельность, для того, чтобы приехали землепользователи и посмотрели действительно на территории которых находится данное животное, что с данным животным происходит. Там создается специальная комиссия, проводится осмотр данного животного, и потом в дальнейшем уже решается, что с этим животным делать. Сёння ў Віцебскім заапарку каля паловы яго насельнікаў трапілі сюды праз чалавека. Большасць прадстаўнікоў прыроды тут і застаюцца. Выжыць у дзікіх умовах ім было б складана, часам нават немагчыма. А таму, калі б яны ўмелі гаварыць, наўрад ці б сказалі чалавечае дзякуй за тое, што сталі экспанатамі. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Віцебск.
Лаўка-сядзейка з ідэйкай з'явілася ў Віцебску. Яшчэ на адзін арт-аб'ект у горадзе мастакоў стала больш. Тут можна не толькі адпачыць, але і пазнаць радасць творцы. Як гэта зрабіць, даведалася Юлія Устінова. Унікальны эксклюзіўны арт-аб'ект з'явіўся ў сэрцы старажытнага Віцебска. На гэтай лавачцы можна не проста пасядзець, а адпачыць творча. Кожны прахожы можа стаць аўтарам непаўторнай карціны. Дарэчы, лавачка не проста інтэрактыўная, яна жывая і ўжо мае нават асабістую старонку ў сацыяльных сетках. Унікальная арт-лава з механізмаў, якія верціцца, з'явілася ў Віцебску каля ратушы на вуліцы Крылова. Аўтар эксперыментальнага арт-праекта, музыкант и композитор, выношваў свою идею 4 гады. Не без любви к Витебску здесь обошлось. Прекрасный город и прекрасные потомки у нашего города, поэтому хотелось сделать что-то достойное наших художников, которые прославляют Витебск за его рубежом. Поэтому появилась вот такая идея, мне показалась она достойной. Над увасабленнем ідэі ў жыццё чараваў вялікі калектыў. Лава не проста мастацкі аб'ект, а тэхнічна складаны механізм. Усіх сакрэтных тонкасцяў не раскрываюць, але тут шмат нюансаў, пачынаючы ад падбору неабходнага дрэва і фарбаў да патрэбнага вугла павароту. Металічны каркас выконвае ролю рамы для асноўнага палатна, якое падзелена на 256 незалежных драўляных дэталяў. На іх 3 арыгінальныя карціны віцебскіх мастакоў – Дмітрия Гаралевича, Александра Вышки и Андрея Духовникова. Один из редких случаев, когда я могу быть не каким-то там администратором Центра современного искусства, когда я могу быть нормальным человеком и заниматься тем, что мне больше всего нравится. Вот. Проект этот, он уникален, потому что он не поддержан различной, скажем, в том числе и административной системой, да, потому что это проект, который настоящий, да, то есть никто никого не заставлял, никто не строил никаких планов, это личные деньги людей, инвесторов, спонсоров, просто тех, кто понимает, вот. И то, что этот объект народный, да, то есть в этом его особая ценность. И так как вот тот клоун уже стал бронзовым и стал частью города, я подумал, а почему бы его еще не сделать вот на скамеечке, примерно таким, каким он рождался тогда, когда вот появилась эта идея, когда появился, собственно говоря, вот этот вот замысел. До гэтых карцін не просто можна, а нават трэба дакранацца і ствараць свае новыя варыянты калажаў з велізарнай колькасці магчымых варыянтаў. Радасць стварэння ёсць фундаментальная і самая галоўная патрэбнасць кожнага чалавека, упэўнены аўтар ідэі. Замечательно, мне кажется, это очень ново, и я нигде такого не встречал, хотя много где был. Мне кажется, это удивительно как для взрослых, так и для детей. Стваральнікі унікальнага праекта збіраюцца яго запатэнтаваць. І яны вераць, што лаўка-сядзейка з ідэйкай будзе доўга радаваць жыхароў і гасцей любімага горада. Юлія Устінова, Кирилл Кайсберг, навіны, Віцебск. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вами развітваюся. Партнёр добрага надвор'я – газета «Візбічы». Говорят, весна в этом году будет ранняя. Да-да, а осень урожайная. А по гороскопу у рыб ожидается прибавление. Если бы не Витбичи, так и плавали бы в неведении. Даже рыбам всем понятно. Витбичи читать приятно. Так что, друг наш, торопись, на газету подпишись. У бліжэйшыя суткі ў Віцебскай вобласці будзе воблачна з праясненнямі. На большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя ападкі, дажджы, навальніца, град. Вецер паўднёва-заходні 5-10 метраў за секунду, парывамі да 15-20. Тэмпература паветра ноччу плюс 16, плюс 21. Максімальная днём плюс 23-28. У Віцебску воблачна з праясненнямі, кароткачасовыя ападкі, дождж, ліўні. Вецер паўднёва-заходні 5-10 метраў за секунду, парывамі да 15-20. Тэмпература паветра ноччу плюс 18-20, днём плюс 25-27.